Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час один книжник падышоў да Езуса і спытаўся ў яго: «Якая запаведь першая з усіх?» Езус адказаў: «Першая такая, слухай, Израиль. Пан Бог наш, Пан адзіны. Любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам тваім і ўсёю душою тваёю, і ўсім розумам тваім, і ўсёй моцаю тваёй. Другая, любі ближняга твайго, як самога сябе. Няма іншай запаведзі большай за гэтае». І сказаў яму кніжнік: «Добра, настаўнік, ты праўду сказаў, што ёсць адзін і няма іншага апроч яго. Любіць яго ўсім сэрцам і ўсім розумам і ўсёю душою і ўсёю моцаю, і любіць ближняга як самога сябе — гэта больш за ўсе ахвяры і ўсе спаленні». Езус, убачыўшы, што той разумна адказвае, сказаў яму: «Недалёка ты ад валадарства Божага». І ніхто ўжо больш не адважваўся пытацца ў яго. Гэта слова Пана. Похвалёны Иисус Христос. Розпочинаючи наші великопостні реколекції, справді просимо і заохочую відкривати своє серце на Духа Святого, щоб Він до нас промовляв поміж рядками, щоб ми чули, чим з кожним з нас наш Господь хоче поділитися. Хочу з вами сьогодні, так само наступні дні, розважати на таку тему, якую можна назвати словом самодостатковость. Нехто з вас може чув гэта, може не, що за гэтай тэмай крыецца. Тэма даволі важная. Як не дзіўна, мы часто з гэтым сустракаемся, шмат сустракаемся. Да? Это сур'ёзная праблема. І часам мае значэнне, калі вот просто назваць яе. Да? Вот эту рэчаіснасць, эту праблему, вот просто нехто по мудрости Божией, вот не ведаю, что это за люди были, они просто назвали самодостатковость. И это проблема. Проблема, которая малюется уже на первых сторонках Библии. Некоторые нават скажут, там, дзейцы касцёла, да, ці нейкія настаўнікі духовные, нават скажут, что магчымы ёсць дух, который асаблівым чынам, дух злы, который вот так вот спакушае. Да, магчыма, это нейкі від нават духа. Некоторые кажут дух контроля. Такія чуў назвы, да, што ёсць такі дух контроля. Пра што ідзе размова? Калі чытаем гэтую гісторыю вядомую нам, калі сатана спакушае нашых прабацькоў Адама і Еву, і мы чуем гэтыя словы: «Будзеце, як Бог, ведаць дабро і зло». Вось у гэтай спакусе, у гэтай тэме граху першароднага ўжо крыецца гэтая тэма самадастатковасці. Это значит, вы сами рашыце, что для вас добро, а что зло. До гэтага моманту яны самі не вырашалі. До гэтага моманту яны былі залежныя. Бог сказаў: нельга браць, значит нельга. Вот это можно, вот это вот можно. Да? Яны не ведалі, что такое зло. Яны ведалі толькі, что такое добро. Да? Ім не трэба было гэтага ведаць. Ім не трэба было ўлазіць у гэтую тэму. І вось сатана, калі спакушае, ён пачынае казаць гэтыя словы. Ён пачынае казаць, што вы будете падобныя Богу. Хто гаспадар свайго жыцця? Да? Як мы часто кажам, да? Ну, трэба ж самому браць сваё жыццё ў свае рукі. Да, вот сам. Вот. Ты сам бяры сваё жыццё ў свае рукі. Да? Хто за цябе што вырашаць будзе? Хто цябе ўратуе? Ну, калі я сам сабе не памагу, хто мне паможа? Да? І вот нечым падобным вот так вот сатана спакушае. Ты сам будь гаспадаром свайго жыцця. Толькі праблема ў тым, што ў адносінах да Бога гэта, аказваецца, катастрофа. Гэта нерэальна, гэта немагчыма. Заняць такую пазіцыю перад Богом. Перад чалавекам магчыма,
От іншому чоловіку сказати, що я сам буду господаром свого життя, не улазь у моє життя. От іншому чоловіку так можна сказати. Але у відносинах до Бога це зовсім інша історія. І ось з гэтага ўсё пачынаецца. І ведаеце, як падобна, як многія з вас ведаюць, усе вы ведаеце, што мы ходзім як бы у цяні, калі можна так сказаць, у цяні граху, якім зграшыла Ева. Мы ходзім пад гэтым грахом. Ось грахом першародным. І ў нейкім сэнсе, можна сказаць, мы таксама у той ці іншай ступені мы удзельнічаем у гэтым граху, у гэтай духовнай праказе, которой паддалася Ева і Адам, мы удзельнічаем усе ў гэтай праблеме самадастатковасці. І нам, большасць веруючых, можна лёгка это ўбачыць, заўважыць, што большасць веруючых не задае сабе пытання, што думае Бог, якія ён мае жаданні. Назіраючы за нейкай рэчаіснасцю духоўнай касцёла беларускага, я бачу, што, як правіла, гэтае пытанне ўзнікае толькі тады, калі нехта з маладых думае ісці ў кляштар. Вот тады, ці ў семінарыю, тады круціцца гэтае пытанне, якое ў мяне пакліканне. Але ў іншых сферах такое пытанне, як правіла, не круціцца. Хто з нас задае пытанне, дзе мне лепей працаваць, як Бог хоча, якая павінна быць праца, куды мяне Бог пасылае. Якія грошы мне лепш зарабляць, у якім горадзе жыць. Ведаеце, ясна, што мы жывём у цяжкія часы, эканамічныя і так далей. На самой справе я пару чалавек толькі сустракаў, которые веруючыя, которые сур'ёзна задавалі сабе пытанне, ці мне трэба выязджаць у Расію на працу, альбо ці мне трэба ехаць у Еўропу. Як правіла, калі ёсць магчымасць, мы рвём адразу. Не задаючы сабе пытанне, што лепшае перад Богам. І мы пад гэтым, я бы это сказаў, так нават, калі я рыхтаваў гэтыя рэкалекцыі, сам для сябе я так назваў, я б назваў бы это чорны сцяг. Мы ходзім пад гэтым чорным сцягам самадастатковасці. Ён праяўляецца абсалютна ў розных сферах. Мы ведаем, з кім нам трэба жаніцца, за каго замуж выхадзіць, дзе працаваць, якія грошы зарабляць. Мы ведаем, дзе лепей жыць, мы ведаем, колькі нам дзяцей надо для шчасця. Мы ведаем, якія палітыкі для нас лепшыя, што павінна быць у гэтай дзяржаве, у гэтай краіне, на гэтай планеце. Мы ўсё ведаем. Вось это такая у рознай ступені, вось эта сфера самадастатковасці тут крыецца. Акунаючыся ў гэтую тэму, ў гэтую сферу, хочу найперш паглядзець на некаторыя прыклады Божых праведнікаў, которые мяне асабіста натхняюць і змушаюць задумвацца. Першая гісторыя – гэта гісторыя аднаго з Божых праведнікаў, аднаго з найбольшых – это Маісей, пра которага Біблія кажа, што на зямлі няма больш пакорных, чым Маісей. Так кніга Лічбаў кажа пра гэтага чалавека. І ёсць вельмі прыгожая гісторыя, калі хто з вас хоць трошку ведае гэтую тэму аб'яўлення імя Божага Маісею, яно ў нейкім сэнсе двойчы адбывалася, не толькі пры палаючым кусте, дзе Бог сказаў, Маісей пытаецца, як твоё імя, і Бог кажа, я ёсць, который ёсць. Але ёсць другая гісторыя, дзе Бог аб'яўляе другі раз сваё імя і кажа, я Бог міласэрны, Бог міласцівы, прабачаючы да тысячнага рода, благаслаўляючы да тысячнага рода. Это другі момант, калі Бог аб'яўляе сваё імя. І вось гэты другі момант, ён звязаны з тым, што народ ужо здрадзіў Бога. Народ адвярнуўся, народ зрабіў гэтага цельца. Маісей разбіў гэтыя каменныя табліцы. Яны павінны зараз, Бог і народ, заключыць паўторны саюз. Народ ужо аказаўся няверны. І вось калі збліжаецца гэты момант паўторнага саюза, недзе там у ваколіцах гэтай ўсёй гісторыі такой важнай, Маісей кажа Богу словы, которые мяне асабіста некалі вельмі ўразілі. Маісей кажа Богу, Бог, калі ты з намі далей не пойдзеш, я нікуды не пайду. Хай народ, хай сам таўчэцца. Куды хочаць, хай туды ідзе. Калі ты са мной, Бог, не пойдзеш, я не сунуся нікуды. Так разважае чалавек, которого Біблія кажа, што ён быў самы пакорны з тых, каго насіла зямля. Можам, удумваючыся ў гэтыя словы, задаваць сабе пытанне, ці мы ўвогуле можам
як веруючыя, хаця б калі-небудзь, час ад часу, вот так вот Богу казаць. Бог, калі цябе там не будзе на этой работе, мне яна не надо, такая работа. Калі ты мяне не будзеш благословляць такімі грашмі, мне грошы гэтыя не трэба. Не гэтая дзяржава, не такая сям'я не надо, калі цябе не будзе разам са мной. Нават ёсць такі вельмі цікавы момант, калі Бог абяцаў, таксама ў гэтым жа тэксце, да, у кнізе Другазаконня, калі не памыляюся, калі Бог абяцаў, я пашлю анёла. І ў нейкім моманце Маісей кажа Богу, ты сказаў, што пашлеш з намі некага, але не сказаў каго. Некаторыя даследчыкі Бібліі кажуць, пра што ідзе размова вось у гэтым нюансе. Як бы Маісей хоча сказаць Богу, так кажуць некаторыя каментатары, што Маісей хоча сказаць, анёла твайго, не надо мне анёла. Ты, калі пойдзеш з намі, то я пайду. Калі цябе са мной не будзе, Бог, я нікуды не двінуся з гэтага месца. Я ўжо нахадзіўся з гэтым народам, хопіць мне. Другая гісторыя, на якую хочацца звярнуць увагу, гэта гісторыя навяртання Саула, будучы апостол Павел. Таксама асабіста для мяне вельмі карнальная гісторыя, калі Христос аб'яўляецца Саулу, будучаму апостолу, ён аслеп, ён падае там з коня, і адны з першых словаў, которые кажа гэты чалавек, ён кажа, Господи, што мне рабіць? І от сколькі разважаю гэтую гісторыю, можна рабіць аналогію, раўняць да тых людзей, которые перажылі навяртанне. Нехта з вас, магчыма, некалі перажыў навяртанне, такі вось сэрца гарачае. Мы тады, як правіла, для Бога, асабліва калі адчуваем нейкую прысутнасць, асаблівую Духа Святога, мы гатовыя горы двигаць для Бога. Я бачу шмат такіх людзей, да, вось. Ведаю, што некаторыя з вас тут у легіёне Марыі, легіён Марыі вельмі актыўны, там, да, і дзякуй Богу, да. І заўважце, ці ўзнікае такое пытанне, Господи, ты мяне пасылаеш вось к гэтым людзям, ці ў гэтую бальніцу, вось, з чым мне ісці, што мне сказаць гэтым людзям, да. Заўважце, што вельмі часта мы з такой нашай гарачасці, мы ўсё ведаем, што рабіць надо. Мы ведаем, як евангелізаваць, каму што казаць, мы ведаем, як змусіць там нашых дзяцей, там ім растлумачыць ім, якімі яны павінны быць. Мы ўсё ведаем, да. І это таксама ў гэтым крыецца тэма самадастатковасці. Многія веруючыя па гарачасці сэрца нават не пытаюцца, Господь, куды ты нас пасылаеш? Да. А заўважце, ёсць свае нюансы. Чаму Христос, напрыклад, не дазваляў апостолам ісці ў Самарыю? Казаў, не ўваходзьце ў Самарыю. Хто з вас чытаў дзеі апостальскія, ён ведае, што будзе такі момант, калі Бог Духом Святым не дапускае Паўла ісці ў Асію. Ніхто не ведае, чаму. Просто не дапускае, бо не той час на гэта, да. І просто твоя актыўнасць, гарачае сэрца, это мала. Это мала. Пасля прыходзіць знак нейкі ад Бога, да, ён ідзе, Павел, у Македонію. То есть Бог этим всем кіруе, да, вот, а твоей гарачасці, вот, і што ты гатовы горы здвинуть, да, это мало. Да. Другі момент, трэці момент, чарговая гісторыя біблійная, которая мяне вельмі ўражвае на гэтую тэму, вось, што Божыя праведнікі, яны не самадастатковыя, яны залежныя ад яго. Вось, трэцяя гісторыя, якая мяне вельмі ўражвае, гэта малітва цара Саламона. Ведаем, што это за цар, которого Бог асабліва благословил, цар богаты, мудрый. Люди приходили сдалеку, там язычники, и шли послухать мудрости прыповестей цара Соломона. Так вот же это царь Соломон, который был великим политиком, который там и золото мел полно, и всего мел полно. Этот царь Соломон неколи молился такими словами: «Не дай мне, Боже, быть ни бедным, ни богатым. Каб будучи бедным, я не призывал имя Бога моего в суе», дословно русский переклад кажа. А будучи богатым, каб я не сказал, кто таки Господь. Это значит, я сам усяго добился. Ну на что мне Господь, вот маючи столько золота? Памятаю, меня так ураживала эта молитва, я некий час, я молился год, может некалькі годов. Я молился каждый день. Вот меня это вразило вельми. Господи, не дай мне быть ни бедным, ни богатым, потому что я не ведаю, что для меня лепшее. Я не ведаю, что для меня лепшее. Аднойчы аднаму чалавеку, напэўна, нехта з вас ведае, не ведае, больш ужо 11 гадоў працую ў Воршы, і між іншым 11 гадоў служу ў 12-й калоніі.
І пам'ятаю, як одному чоловіку, який виходив на свободу, я йому раїв гэтую молитву. Вот молися такою молитвою. У чоловіка ні кола, ні двора, ні перспективів по-людську ніяких. Я кажу, молися такою молитвою. Я не ведаю, що для тебе лепше. Не ведаю. Молися такою молитвою. А він мені каже, я год молився. Кожен день гэтай молитвой молився. Чоловік вот сидів вот, да, там, під арештом, да, вот, арештований. І він каже, я цілий год так молився. Да, бо я сам уже зрозумів, що у мене, я не ведаю, що лепше для мене на свободі. Я не ведаю. Разважаючи над усімі гэтымі гісторыямі, на самой справе, канешне, тэма у нас вельмі сур'ёзная. Будзем там больш падрабязна і заўтра таксама на нешта там звяртаць увагу. Так трошку пан Бог мае сваё пачуццё гумару. Калі разважаю над гэтымі гісторыямі, узгадваю, як пачынаючы сваё служэнне ў Мінску, мы, як мар'яне, служылі на Каменнай горцы, каплічка невялікая, там, де дайсці трэба было, можна сказаць, там па калена гліна, там забрацца на гэтую горку, пасля там цяпла не было, святла не было, карацей, усё такое складанае по-свойму, да. І я майму сябру Александру, святару, мы тады разам служылі, і я яму кажу, ведаеш, у мяне мара адна з'явілася, каб я некалі мог пацалаваць свой алтар, вось, не ў чужой парафіі, да, вот мой алтар, это моя капліца, вось. І калі я прыехаў у Воршу, дом, который стаяў у ремонте, цалуючы алтар, я вспомніў гэтыя словы. І сам сабе кажу, чаго хацеў, то і атрымаў. І сапраўды часам мы не ведаем, рэальна не ведаем, што для нас лепшае. В якім моманце, сапраўды не ведаем. І такая ёсць праўда пра нас. Да. Сатана, ён працівіцца гэтай праўдзе. Ён працівіцца вось гэтай такой абмежаванасці чалавечай. Ён нас хоча абмануць. Ён хоча нас пераканаць, што вы нешта можаце, вы нечага даб'ецеся, да, самі па сабе, справіцеся без Бога. Вось гэта стратэгія д'ябла. Гэтая тэма, як паўтаруся, яна ў многіх момантах малюецца нам, у многіх нюансах. Адзін, напрыклад, з такіх момантаў, часта размаўляючы з маладымі людзьмі, зразумела, лагічна, у людзей узнікае пытанне, вось, з кім жаніцца, з кім замуж выхадзіць, там слухаюць людзі розных парадаў. І, як правіла, хіба што там уже яўна вот нейкая там гісторыя такая, ну, бачна проста, што там не вытрываюць людзі без шанс там проста, да. Але на самой справе я вельмі часта я без паняцця, я не ведаю. Да. І ў мяне ёсць такая дзіўная малітва, которая я малюся, ад некага, магчыма, навучыўся. Дзякуй Богу за нейкіх людзей, хто прыклад мне такі даў. У мяне ёсць такая дзіўная малітва. Я калі малюся за такіх людзей, вот маладыя пары, я кажу, пане Езу, стань паміж імі, паміж хлопцам і дзяўчынай. Вот стань паміж імі. І я не ведаю, ці іх трэба з'яднаць, ці іх трэба вот як магніт, вот просто каб яны распаўзліся, як у розныя бакі, як караблі ў моры. Я не ведаю, што лепшае. Вот ты будь паміж імі. Я памятаю, што некалькі гісторыяў такіх меў, калі пасля такой простай малітвы, да, вот, пане Езу, стань паміж імі. Пасля такой простай малітвы часам гэты саюз станавіўся мацнейшы, а часам на пустым месцы скандал, людзі расходзяцца, ці ў адзін момант нехта вот раптам разумее, што абсалютна, ну, то есть яны не могуць быць сям'ёй, да, вот, после этой простай малітвы. Таму што недзе ў пакоры перад Богом вызнаю, што я не збіраюся быць самадастатковым. І людзям так паказваю, не будьце самадастатковым, это небяспечна. Не думайце, што вы там разабраліся, это небяспечна. Это вельмі небяспечна. Памятаю такую гісторыю, зноў ж недзе трошку ў нашай тэме, можа не так даўно яна мне па-свойму ўразіла. Это гісторыя просто як жывое сведчанне такога дзеяння Божага. То я, видите, з адным чалавекам я не меў ніякага кантакту, хіба што з паўгода. Я просто не ведаў, ці мне трэба мець кантакт. Чалавек не дрэнны і так далее, але поўна всякіх такіх нюансаў, я просто па-божаму не ведаў, што лепшае. Да. Думаю, у нас у кожнага з нас нейкія такія людзі ёсць, калі ты вот, ну, можа і патэлефанаваць трэба, але ты не ведаеш, ці это на добро. Да, і думаю, што наіўныя тыя, которые думаюць, што з усімі трэба кантактавацца, это неправда, это не так.
Я задавал такое питание. Вот полгода, это человек для меня близкий, да, я полгода не маю за ніякого контакту, да. И есть на то и свои причины. И я просто стал молиться. Я сказал, что, Господи, я не разбираюсь в этом. Я не ведаю. Мне нема высноваў, да, вот таких человечек. Я просто стал молиться. Калі табе гэта трэба, няхай твоя рука гэтым пакіруе. Вось уявіце сабе, той момент, калі я молился, вот менавіта ў той момент, да, этот человек мне взял, потелефоновал. Полгода мы з ім не имели никаких контактов. И все по одной простой причине. Потому что я в этой молитве, я вызнал перед Богом свою позицию. Я не господар своего життя и не ведаю, як треба. Я просто вызнал, что я не самодостатковый. И Бог Духом Святым починает тоді дзейнічаць. Калі я гэтыя тэмы рассказываю, разважаю, то не толькі вы там першыя, для мяне эта тэма не новая, хоць там прыхадзілася нейкіх так трошку сабіраць гэтую тэму, то часам людзі пытаюцца, а як пачуць адказ Божы? Да, вот, калі мы не самадастатковыя і ўсё ў Бога трэба пытацца, выносіць на святло перад Богом, да, вызнаваць сваю несамадастатковасць, то як пачуць адказ Божы? Вось, і часам Бог дае адказы, да. Часам праз Слово Божие, часам праз святара, часам праз іншага чалавека, часам праз нейкія знакі, часам праз сон, а часам, вельмі часта, Бог не дае ніякага адказу, і это нормально. Намного важней тое, што мы, як веруючыя, вот занять правильную позицию перед Богом, позиция сердца. А позиция сердца такая: я, Бог, не ведаю. И я просто перед тобой вот кладу гэтае пытанне. Вот это позиция сердца. Для Бога, поверьте, это намного важней. Да. И часам ты не пачуеш ніякага адказу, але Дух Божий будзе дзейнічаць тады, калі ты ў пакоры вызнаеш сваю несамадастатковасць перад ім. Калі ты вызнаеш, што я ўсяго просто дзіця, а не гаспадар свайго жыцця. Калі разважаю на гэтую ўсю тэму, яшчэ такім момантам з вами хочу дзяліцца. Есть вельмі важные для меня асабіста словы, которые гучаць у Евангелия в Яна, калі Христос кажа: без мяне вы нічога не можете. Аднойчы мы так, нават тыя з нас, хто чытае Евангелие, хто слухае Слово Божие, мы згодзімся, што мы прывыкшыя да некаторых фразаў евангельскіх, да тэмаў. Для нас это такое уже на слыху, нас это не кранае. Да, хотя это темы тяжкие часам, радикальные, часам их тяжко скомментовать, мы их не разумеем, но мы привыкли. Привыкли, мы читаем это, чуем, да, мимо пропускаем. И однойчы вельмі близкий мне человек, вельмі близкий, памятаю, потелефоновал и каже: отец, у меня такое питание. Ці мог Христос вот нешта ляпнуть, не подумавши? Вот як мы люди, да, вот нешта ляпнул, мы так кажем, ляпнул, не подумавши, да, вот. Ці мог Христос нешта такое зрабіць? Я кажу, думаю, што не. І чалавек мне кажа: правильно. Значыць, усё тое, што ён казаў, трэба ўспрымаць вельмі сур'ёзна. Вельмі сур'ёзна. І, гэтае пытанне мяне трошку збянтэжыла і ўразіла, да. Я зразумеў, насколькі ўсур'ёз, як бы цяжка нам не было чытаць Евангелие, як бы цяжка нам не было задаваць нейкія пытанні, але трэба вось гэты момант мець недзе ў галаве. Христос выпадкова нічога ніколі не казаў. Усё мэта накіравана, усё для нечага, і за гэтым заўсёды нешта стаіць. І гэтае пытанне, которое Христос, не пытанне, а гэтая фраза, которую Христос кажа: без мяне вы нічога не можете. І он не просто так я ляпнул. З усёй адказнасцю я кажу, это не просто так. За гэтым крыецца нешта вельмі глыбокае. Да. И мы тут же хочем сказать: як это? Мы ж многого добились. Нашим розумом, нашим спрытом, некому пощастило, да. Увогуле для меня такое понятие, ведаете, як пощастило. Это все одно як прокляття некое. Вот мне ніколі не щастить, да. Меня Бог благословляє. Коли треба, благословляє, коли не благословляє, да. У меня нема такого понятия пощастило. Мне як там склалося. Лёс так склаўся, да. Для меня нема такого понятия. Это проклятие. Вот. В моем разумении это проклятие. Коли веруючий так думае, что ему счастье, лёс так склаўся, это проклятие.
Тому що є рука Божа, яка веде так ці інакше. Да, от так ляжу асабіста на гэтую рэчаіснасць, так бачу. І вельмі сур'ёзна, думаю, нам трэба ўспрымаць гэтыя словы, которые кажа Христос: без мяне нічога не можаце. Чым скарэй мы гэта зразумеем, тым лепш для нас. Да, д'ябал гэтаму вельмі працівіцца, і ён хоча пераканаць нас у адваротным, што мы справімся. Апошняе, на што хацеў бы звярнуць увагу, разважаючы над этой тэмай самадастатковасці. Часам мне ўзнікала такое пытанне неаднойчы, думаю, як многім веруючым. Да. Наіўна, канешне, думаць, да, што калі мы так часам хочам сказаць, што ты прыйдзі да Бога, усе твае праблемы вырашацца, так лёгка стане і так далей. Я думаю, што многія з вас зразумелі, што гэта наіўна. Я ведаю, што многія мае праблемы, яны вынікаюць толькі з таго, што я стараюся быць верным Богу. Якраз таки таму, што я верны, з гэтага стараюся быць верным яму, з гэтага вынікаюць многія праблемы. Да. Такая праўда, да, то есть, такая праўда. І часам у веруючых узнікае пытанне: як так ёсць, да, ты стараешься быць верным Господу, служыць яму і так далей, да, мучаешься, а бязбожнікам так лёгка. У псалмах мы так часто чуем, да. Такія рэчы дзеюцца, да. Псальміст Давід, ён так разважае, да. Чаму бязбожнікам так лёгка дзеецца? Нібыта і чалавек не самадастатковы, да, яны што зробяць, да, то есть раз, і грошаў много, і праца, да, і таго, і у іх усё складваецца, да. І мы, як веруючы, часам стаём пытанне: як гэта? Чаму ім так складваецца? Чаму ім жыццё ў іх такое лёгкае, хаця яны Бога не знаюць? І задаючы сабе такое пытанне раз, неаднойчы, адзін чалавек, такая жанчына, ўжо трошку ў гадах, з духоўным вопытам, аднойчы мне сказала, так як адказвае псальміст. Яна сказала: «Отец, паглядзіце на самой справе, калі у жыцці такіх людзей, у которых усё лёгка, усё проста, калі ў іх прыходзіць нейкае выпрабаванне, як яны рэагуюць, гэтыя людзі, што яны перажываюць». І я пасля ўсё ўбачыў, да, то есть я зразумеў, сапраўды так ёсць. Я стаў сустракаць такія гісторыі, дзе, напрыклад, сям'я, не дай Бог, страшныя моманты, муж здрадзіў жонку, да. Веруючыя і няверуючыя жанчыны зусім па-іншаму рэагуюць. Няверуючыя, у яе паніка, катастрофа, яна хоча адпомсціць, да. Сустракаў гісторыі, дзе жанчыны проста, не думаючы, тут жа ішлі, каб адпомсціць мужу з іншым мужчынам, да, з нейкім чужым абсалютна, да. І ці прабачыць не могуць, злуюцца, это гадамі цянецца эта ўся ненавісць, да. Веруючы чалавек, который на Господа спадзяецца, да, ён, который не самадастатковы, да, то есть у яго знаходзіцца сілы прабачыць, да. Для яго няма ж такой катастрофы ў этой страшнай гісторыі, калі муж, напрыклад, здраджвае. Страшна, да, але чалавек знаходзіць нейкі выхад, надзею. Так дзеецца з веруючым чалавекам, да. Калі прыходзяць, не ведаю, хваробы, калі не хапае грошаў, да, калі на гарызонце смерць нейкая маячыць, да, чалавек не веруючы, у яго няма выхаду, ён пачынае панікаваць. Калі я разважаю на гэтую тэму, мяне вельмі ўражвае урывак з Евангелія ад Лукі. Калі Христос, прадказваючы свой другі прыход, прадказваючы суд Божы, ён кажа пра страшныя знакі, которые будуць дзеяцца, пра цэлыя катаклізмы, катастрофы, смерці. Евангелие ад Лукі нам кажа пра вельмі цікавы момант. Христос кажа: людзі будуць млець ад страху, бачачы ўсё тое, што вакол іх дзеецца. Будуць млець ад страху. А вы, кажа евангеліст Лука, падыміце галовы, бо збліжаецца ваше адкупленне. Ведаеце, я, будучы яшчэ клерыкам, убачыў гэты фрагмент, мяне это вельмі ўразіла. Я думаю: Господи, няўжо такая вялікая розніца можа быць, калі гледзячы на тыя самыя катастрофы, да, тыя самыя бедствы, людзі няверуючыя млеюць ад страху. Чаму млеюць? Таму што яны былі самадастатковымі. Таму што яны спадзяваліся на свае грошы, на свае схемы, на сувязі, на палітыкаў,
яны спадзяваліся на сваё здароўе, яны спадзяваліся на медыцыну, і раптам раз усё рухнула. Ім няма на што спадзявацца, яны млеюць ад страху. А веруючы чалавек, который ўсё-таки зразумеў, што это памылка быць самадастатковым у гэтым жыцці, ён вучыцца верыць, гадамі вучыцца верыць. Не за адзін дзень, гадамі вучыцца сваю надзею складаць на Господа. Веруючы не панікуе. Веруючы здольны нават галаву падняць. Вот это вот мяне ўразіла, яшчэ быў клерыкам. Думаю, Господи, няўжо рэальна такая вялікая розніца можа быць паміж людзьмі, которые перажываюць тую самую катастрофу. І па-свойму я вдзячны Господу, што такія вось рэкалекцыі тут у этой парафіі, дзе я таксама служыў, можам у гэты цяжкі для нас, для ўсіх перыяд можам разважаць, калі тыя беды з гэтымі вірусамі вакол, ось, бачна. Вось я цяпер ужо бачу эту розніцу, Вось эта паніка, которая можа ўзнікаць у людзей, асабліва у которых няма надзеі, ім няма на што спадзявацца. Люди, которые спадзяюцца на працы, на біржы на гэтыя, на палітыкаў, на дактароў. І тут раптам просто ўся сістэма яна не працуе. Альбо не так працуе. Мы можам доўга і упорна разважаць, хто болей правы. У Італіі, ці ў Францыі з этим вірусам, ці ў Беларусі, ці ў Расіі мы можам доўга і упорна разважаць. Але факт той, што вот гэтыя апоры, яны недзе там не працуюць. Медицина не ратуе, біржа не ратуюць, нафта нават не ратуе. І у людзей паніка. І тады людзі хватаюцца за макароны. Макароны ўратуюць, тушонка ўратуе. У людзей паніка. Што мяне ўратуе? Дайце мне яшчэ адзін кастыль, на который можна абаперціся. Яшчэ хоць адзін кастыль, хоць трошку каб пастаяць. Людзі млеюць ад страху. А причиной этому всему самодостатковость. Так дьявол обманывает людей. Так он хочет нам показать, что вы сами господары своего життя. Вы справитесь. Это неправда. Это неправда. Дай Бог нам не млеть от страху, нават разважаючы гэтую тему. И спадзяюся, завтра вы не разбяжыцеся і будзем працягваць нашы рэкалекцыі. Амэн.